раздел третий суд и суд был верный як петля и хутки бы с тем рынажи и чым даўжэйший твой кашель тым долей табе прожить киппленг люди так да их привыклі что перастали заўважать их не злачынствы тому мы не палюем за буйными разбойнікамі але затое вашаму брату спуску не даем рабле Стары вітаўтаў яшчэ гродзенскі замак быў страшны. Пабудаваны менш чым паўтара века назад, ён нягледзячы на гэта заняпаў і не толькі стаў рабіцца, лядаш тым, але сям там пачаў і руйнавацца. Сваіх майстроў у вялікага князя не было, А беларускія, ці былі павітыя пры ўзяці горада ці разбегліся, А хто застаўся той будаваў, прама скажам, Дрэнна, едаў, што на ягоны век хопіць, а там хай бы і трава не расла. Дзеля каго было будаваць? Ён, князь, вядома герой, ыкк лёгка ж быць героем на трупах, пакораных. Спачатку гінулі ў войнах з ім, потым гінулі ў войнах за яго. Ты яшчэ, каб бярог старыя звыча ды веру, а то з лаціннікамі спеўся, То гары яно ясным, гарам. Такая ў той час абыякавасць напала на людзей. Ды мастэрства падупала, як заўсёды пры вечнай вайне. І вось з паўтара сажнёвых муроў выпадалі і каціліся ў нёман, Каянікі, трушчыліся пад цяжарам валуныхслаёў слаі цэглы. Муры былі як слойныпірог, слой каменных брылаў, слой цэглы. ежы, 4ры квадратныя і аднаруглы па імю Зафея. Былі запушчаныя, выраслі на іх малыя бярозкі, лебяда і іншая дрнь. Сачылі відаць больш за замкавым палацам, чым за мураамі. І ўсё ж цытадэль была страшная. Стральчатыя гатычныя вокны палаца, грыфельныя муры, вострыя дахі са свінцай чарапіцы, зялёная смярдзючая вада бяздонных равоў як шчыліны байніцы верхняга ніжняга бою ля соляной вежы Каяістыкасталомны зрыў да ракі аля яе узгорак вышэйшая кропка замчышча гароднінская Ггофа там зараз кружляла гругання зноў відаць кагосьці выкінулі на пажыву лю на старым рынку Прыціснутым летні да самых равоў не звярталі на птушак ніякай увагі дарма, што крум качы лямантавалі не толькі над ззітхальным гарбом, а і над вежамі звыклі. Чаго не даводзілася бачыць за апошні час. Трэба было жыць, хотя трохі падаражэй прадать сваё летне апошняе, хотя трохі паішшавей купіць збожжа. Мала народу варушылася ў той дзень, чатырохкутнай плошчы. Крамы, данцыгскіх ды да круглявецкіх купцоў было шырока адчынены, але што ў іх рабіць простаму чалавеку. Збожжа там не прадаюць збожжа там купляюць. Купляюць і футру, але якія футры ў лётку. Купляюць вядомыя лён і пяньку, ды да толькі мераю іхняй. упле не мужыцкая жменя, а цэлы панскі, абос. Варшаўскі, руньскія крымскія купцы, часам прамільгнебы з цёмнага дрэва, рэзаны венецеец, гарбаносы нарвег ці нават валох, або нават зябкі мар. Федаюць, тут спакойна тут у горадзе гарадоў, ніхто іх не зачэпіць. Бо ўсё тут што датычыць гандлю ў руках купца і для купца. Купец не дасць магнату пакрыў дзеці абабраць, радда не дасць царкве накласці насю нясытую лапу не ведаюць яны, што нягледзячы на самоўраўленне ўсё й гэтай раскошы прыходзіць конец, Прыйшоў ужо конец і нічога не зрабіць. Радзі ні з замкам, ні з саквою, ні з магнатамі, ні з іхнімі шляхецкімі атрадамі, слугамі і прыгоннымі. Толькі засталося радзе, што ўладарыць над рамеснікамі, под майстрамі ды плябеямі над табой усялякі суд ёсць, А ты бурмістр, вы рацы ды лаўнікі, толькі і можаце, што спрэчкі аб маёмасці разбіраць радзецкім судом, ды забойствы іншае такое судом лаўнічым. І дрэмля за акном ратушы мардаты лаўнік, чакаяе калінейкага злодзея, спаймаюць ды прывязуць. А побач у вялізным заездным доме гасцінным думаюць багемскія нямецкія іншыя купцы, Як бы гародню на чарговым кірмашы абабраць. Ідзе варта у чашуйчатых латах, Падалі ад яе, падалі ад багатых крам, вось на гэтым баку плошчы лепей. Тут хочаш бэркаўцам купляй, хочаш жменей. На дзвярымаыных радоў рыбакі дглытае ёну хлебнымі радамі волад хлебаед жарэ каравая велічынёзь царкву таксама пуката выразаны пафарбаваны а над дзвярыма піўнога рада анёлок пуская струмень а что сапраўды як іначай паказваюць что такое піва і что яно робіць з людзь людьми хлебнік рыбника гаспадары дзвюх вялікіх суседскіх крам і шматлікіх прых складоў сядзелі ля дзвярэй у цяньку на каменных лавах, Ды ля нотна гаманілі апсім тыем, Балела з пахмеля галава. Учора добра памаліліся Богу бортцю, якому па вёсках і дагэтуль ставяць у ахвяру. ля свепетаў бярозавікі развядзёны вадою мёд, імя якога пры айцах духовных вымавіць, Злітуюйся і ўратуй нас пан Езус. Худы рыбнік з кроп пальцамі у рудых валасах. Хлебнік увесь нібыта са сваіх хлябоў складзены збіты, Кааламутна глядзеў на свет, Віцаю крэсліў на зямлі нешта незразумелае: Чаго гэта ты чухаешся? Блоохі адолелі, ці што?Рыбнік нібыта абурыўся, адказаў старым як свет жартам: «У-у, блохі, што я табесабакаць, што? Вошы, просто братка галава баліць, Увесь я сяння! Як гарэлачная паляшка. Ну вось, сяння, як пляшка, А учора у попер канавы ляжаў, як грэбля, і вада цераз цябе верхам сурчала, як ут дрэннага млынара. Ладно, до, да. што зазвычай прыпамінаць з учарашняга ўсё самае непрыемнае, Не буду. Як там у цябе хаця гандаль рыбны кардынал ну ну не нюхаў доказаной інквізіцыі хай жыве царква святая то як аман дзямова запасаў няма у абодвух у нас тых запасаў няма ни ў кого няма а ну дай слухаць нешта тамюроды загарлали ды мешчанота наша туды пабегла Там дзе адзін з бакоў плошчы летні абрываўся ў роў неподаеку ад замкага моста сапраўды ў захапы на перабой аж напіналіся на аллбах і шыях жылы лямантавалі два чалавекі Юрот падобны на цюканучніка калматы худы яквіцца і здаравены звераваты чалавечана ў шкурах і ускораным поясе на палову жывата з голымі рукамі і нагамі грыва, Маласоў шалёныя вочы з сківіцы, што маглі б раструшыць камень, растрыга ад спаса іконарэображэння, а цяперашні гарадскі праро і люк, уздымаў лапы падобнай на звязкі тоўстых карэнняў. І прыйдзе за мною праява, мне была нехта як заянам касціцелем:езікі лявее даеце. Не, не, То яму, як і мне сказано было. Па грахах вашых і памаўзліваму юрадзейству тужыць па вас нябесны ерусалиім. Воды ваш горкія, бо гарэлка, што выпілі вы тут тратры газаплюшыў вочыю правёў далоню паузі: Паайшыла пажывак зямных і сказаў мне зеякіля: Еш яцьменныя, праснакі, пячы іх на чалавечым, кале. Бабы вакол плакалі, мяшчані і рамеснікі, змрочна глядзелі ў адверстую пашу. А тут яшчэ падаваў жарую рот крычаў б зямлі якая згарэла об каршаках якія судзяць мышэй об небе што вось-вось саўецца ў світак тужліва было слухаць яго хоть ты плач і адначасова трохі памысна бо ўсё ж абяцаў і ён нейкое просвятленне але прыйдзе прыйдзе уж нейкі вызваліть вас блізка бліка блізка рыбынік сплюну пахмельную сліну Што гэта там дурнь пра суд крычаў Судзяць сёння сіх тыху замку царкоўным судом што Мо тых, что псоту пускалі ад каго голад Голад ад Бога З самага заканчэння пабудовы старога замка судчасцей за ўсё засядаў вялікай суднай зале. У малой залі замкавы суд збіраўся толькі на асабліва патаемныя працэсы, аддавалі вялікую залую царкоўнаму суду, калі гэты апошні не баяўся вынесці смецця са сваёй хаты. Тайныя ж допыты ён праводзіў звычайна ў, ў сутарэннях дамініканскай капліцы, калі судзілі католикі. А калі суддзілі праваслаўныя, то ў падземнай турме, для трох купальнай ганны або адным з мітрапалічных дамоў камяніц тых, што ля каложы Сёння дастаслаўны інедры ён поседам сядзе ў вялікай суднай Адпачыўшы пасля палявання добра так і выпіўшы напярэдні дні ал лотра яшчэ і разгавеўшыся Айцы непасрэбна прыступілі да важлівай справай ля якой жылі ў гэтай зямной юдоей насілі манты і расы рознага колеру, у залежнасці ад таго, як каму пашанцавала. Зала была ўласна верхняй паловай усходняга Нефа. Замкавы палац быў пабудаваны ў выглядзе базілікі, як царква і меў ш шестьнэфаў. З якіх сярэдні быў толькі трохі вышэйшы за астатнія. Да яго прылягала па два бакавых нефы з кожнага боку адзін папяроче, трансцэпт. Сярэдні неф быў ва ўсю вышыню будынка служыў залай для тронных прыёмаў. У трансэпці былі пакоі вялікіга князя, а потым караля іхніх двароў цяпер даволі запушчаныя. Пакавыя і папярочныя нефы былі пасля паходу вітаўта на пскоў, падзелены на два паверхі. У ніжнім паверсе заходняга нефа жыла варта ў другім, рэвеляваныя войны другі заходні неф служыў жылём для замкавых жыхароў і там былі скарбніцай подземны ход за гараднічанку у першым усходнім нефі на абодвух паверхах были жытло для шаноўных гасцей вялізная дворцовая капліца і ўрэшце у першым паверсе крайнейняга ўсходняга нефа были цямніцы для радавітых склады зброі на другім паверсе частку памяшкання займала вялікая судная зала, Малая была ў трансцэпце пад бокам у караля, А меньшую, аддзеленую ад яе прывітаў ці жмурам у тры цагліны катоўня. З катоўні скрыты ход у сцяне вёў праз усе паверхі пад зямлю, дзе былі сутарэнні для вязняў, а яшчэ глыбей каменныя мяхі, у якіх губляўся назаўсёды след чалавечы, адкуль за стагоддзя з лішнім не выйшаў, здаецца, ніхто нават на могілкі. Аб іхніх жжыхарах просто забывалі і калі сспушчаны ўніз гарлач с вадою, праз тры дні поўны вяртаўся назад, закрывали дзірку ў столі мяшка каменнем, бы запячатавалі з бан віннома, праз паўгода калі пераставала смярдзець, спускалі туды ж на вяроўцы новага вязня. -за таго, што судная зала была ў верхняй часттайНфа, вострыя гатычныя скапені з пукатымі рэбрамі нярвюраў вісе летні над самойй галавою папярочна- паласатыя, у чырвоную белую палосы. вузкія, як шчыліны верхнія часткі вокан былі ля самай падлогі. І таму святло падала на твары членаў судані натуральна, асвятляючы толькі ніжнюю частку падбароддзя, там, дзе яно пераходзіць у шыю, Лапік под ніжняй губой, ноздрый і верхнюю частку верхніх павек з бровамі. Насыткі далі шырокую паласу ценю на лоб. Непрасвяцімая цемра ляжала ў вачніцах і твары суддзяў, давалася там узлавеснымі, незвычайнымі такімі якіх не бывае ў людзей. Суддзі сядзелі на ўзвышэнні. Для самага ўваходу ў катоўню за сталом што быў завалены скруткамі паперы фальантамі спраў пер'ямі акрамя басяцкага камара і лотра сёння як на ўсіх працэсах што былі царкоўнымі па юррысдыкцыі але датычыліся ўсяго горада сядзелі ў суднай залі войт горада Цыкмун жаба шырокі руухам Грузьмі ўсім іншым магнат апрануты у залататканную чугу і пячаткаю неверагоднай тупасці і такога ж неверагоднага самоузвышэння на твары. Бурмістар горада юстын, якога ўжо трэці год выбіралі нагадавы тэрмін: Мяшчане, таму, што быў адносна справядлівы, убцы таму, што быў багаты. А царква хаця і не выбіа, але не пярэчыла, бо толькі яны адны ведалі, колькі ўсяго рознага удалося імі магнацтву выдраць ад юстына рады горада за гэтыя тры гады сядзеў акрамя іх схізмат Дамо што гародня тады была пераважна праваслаўнай правялепны рэгор гарадзенскі, а ў міры гіляр балванович. А для непачцівых і цяпер проста грынь. Рыхлы сонны з маленькімі мядвежымі вочкамі. Адны толькі гараджане ведалі, што калі даводзіцца разбаранятьць у бойках гарадскія канцы гэтая млявасць прывялебнага можаа цалкам нечакана, як укрокадзіла перайсці ў блікавічную хуткасць і спрыт. Акрамя іх было яшчэ некалькі духовных за суддзескім сталом, а ў другім канцы залы, чальнікі якія за пачаткам суда выйдуць за муры и абвесцяць аб усім гораду і десяткі тры цікаўных са шляхты іхніх кабет ты яшчэ ля сцен стаяла варта а сярод іх вызначаліся двое паўсотник пархвер сапраўды гігант у сажань і шесть дюймаў ростам і адпаведны ў плячах і грудзях і сотнік карніла мрочнага выгляду нескалобы каржакаваты як корч воен. На паркхвера на вулках глядзеў на топ. У кракаві па ім вар’яцелі прыдворныя разбэшчаныя жонкі, таму што быў ён не проста хваравіты, гігант якога і ветер пераломіць, а сапраўдны прапорцыянальна складзены волат першы на каей, першы на мячах першы за сталом руками таўшчынёю як сярэдні чалавек у поясе вгою трохі цяжкаваты прытым нібык твар спакойны вочы вялікія сінія нават задумлівасцю валасы залатыя чорт яго ведай як яго такого умудрыввіся выпупуститьць на свет карніла здаваўся перад ім просто малым хотя бы у сярэдняга росту Чрвоны трохі больш грузны, чым трэба. Падстрыжаны пад гаршок, ён падобны ў сваіх латах на сававар. Нічога асабліва. Млелі па ім пры двары, дзе ён таксама бываў у войтавай свіце, куды меней. І ўсё ж хаця жанчыны і тут рабілі палітыку ў большай ступені, чым гэтага хацелі і чым аб гэтым думалі мужчыны, карніл ішоў до да вайскавой вернасці хутчэй за ўсіх і ўсе ведалі менавіта яму дадуць тысячніка калі з выпадку войны трохі павялічыцца гарадзенская войска там что карніла вызначаўся дзіўнай амаль нечалавечай спраўнасцю верасцю дысцыплінай а у парквера хаця і разумнейшы быў здараліся прыпадки ярасці гневу и баявой лютасці такой, калі чалавек ужо не зважае ні на што, ні на ворага, ні на сваіх начальнікаў. Калі яшчэ дадаць, што пры адчынённых дзвярэй катоўні вырывалася і скакала па скляпеннях інярвюрах, зарыва, што адтуль часам выглядаў ккат, передд нами будзе поўная карціна таго, што адбывалася ў суднай зале, тым летнім днём. Цырыян Лтр сядзеў сёння як старэйшы на месцы старшыні суда ўхвальна паглядаў як фікал Ян Камар, дрэмля, нахмурыўшы грозныя бровы. Што за дрэнны звычай спаць на ўсіх прэніях? Бярэ занадта чалавек, і спіць мала ўначы, але ж восьні дрэмля басяцкі за сваім асобным адвакацкім столікам, шамаціць увоямі паперы і пергаментнымі аушушамі, С-пад аксаміцістага чорнага капюшона глядзяць жывыя вочы. Гэтаы не дрэмля,ця таксама не спіць начамі, хай сабе усім з другой прычыны, чым камар. Па-першае, тайныя справы, доўга ім яшчэ быць тайнымі хай не спадзяваецца і добра, калі год праз 80. Можна будзе ўзняць забрала і адкрыта назваць дамініканскую капліцую езуіцкай, якой яна фактычна, вось-вось будзе. А або ні на каго не зважаючы узвесці вялізны новы касцёл. Па-другое дума аб тым, як акрамя невялічка сваёй дамініканскай школкі прыбраць у руки хайсабейнік прыкметна, парафіяльную ды царкоўную школу. Па-трэцяе, іншыя начныя справы. Гэта ён толькі тут адвакат, а вось што ён па начах у сутарэннях дамініканскай капліцы, Каардынал устаў, Імя маці нашае рымская царквы вінавацяцца сёння ў страшных з вачынствах супраць Боге чалавецтва гейныя брыдкі одродзі пекла, зграя сатаны, Прынясіце схопленых. Карніла прынёс з бакавой нішы, паставіў на стол клетку з мышамі. Сярод цікаўных, завішчала нейкая пані, пачаўся Божы суд. Ай палохаюцца падсудныя суда Божага. Кааардынал нават сам адчуваў, як сыходзіць высакародствам ягонае блічча. Я анунцы яго свяцейшаства папы Ён гаварыў, гаварыў за салоою адчуваючы, як лёгка плыве мова як тонка, зусім непакухоннаму хучыць залатая лаціна, як грацыёзна рухаюцца пальцы па краях скруткаў спісаўшы правіны іх не перадаю стыр на суда фіскалу, прачытайце абвінавачане фіскал. Г! Ага? То тут і прачнуўшыся, спытаў камар. Вазьміите на сабе шчыт веры, брат мой, каб адбіць усе распаленыя стрэлы крывадушніка. Біску пустаў, міргаючы не только вачыма, але цяжкімі бровамі, пашукаў пачатак прамовы сярот арркушаў. Не знайшоў раптам рвануўся адразу на крык нібы з берага у кіпятень шалберы махляры рытыкі ў сатанінском юрадзействе і з злодзействе сваім аб'елі яны нашу квітнеючую краіну бескупаваты пальцы бы ты закутаныя ў золата хрыза празы смарагды берузу торкалі ў клетку Гноем павінныя гадаваццалеа яны усхацелі. Грубы рэзкі твар наліваўся бурый крывёю. Пенныя зза ездзі накіпалі ў кутках вяліізнага жорсткага рота. Радзім у нашу мілую слаўны горад гародня горад гарадоў, асірацілі яны, жэрлі бы не ў сабе, і апаганьвалі жыта наша і выводзвалі ў ім гэтакіх жа дзяцей граху як самі імем царквываяяўніча імем бога і апостарскага намесніка ягона зямлі. Імем вялікай дзяжавы нашае прасветллага кроля жык геемонта Я вінавачу голосоас ягоны загрымеў пад нізкімі скляпеннямі як голас звона ў званічнай клетцы. Я вінавачу гэтае адродзе ў беганіні ўначы пад падлогаю. У палохане жонак і палюбоўніц. Лоттар зразумеў, что камар трохі заманіўся. Ужыў з разгону пасля слова жонак, злучнік і не ведаў что б такоезваць яшчэ і по сваім вопыте ведаючы, што каханка ўсё ж менш ганебна, чым дзеці, ляпнуў каханку. І гэта ў той час калі дзяцей, Мае кожны жыхар горада атрымаць палюбоўніц, рэч недазволее. Пражэрлівасці смуродзе з лашкодным, раскраданні чужго ж збожжа іншым, Я патрабую каразна! Не! Палюбоўні, здаецца, ніхто не заўважыў. Наадварот, камар так узбухторыў народ, такі ён зараз выключна велічны, цікаўныя адказваюць крыкамі а паніістрычным віскам. Пражы, драпежники, шкоднікі! Другі вясчальнік выходзіць, каб пракрычаць народу, чаго патрабаваў фікал. Лодр успамінае ўсё. і ўсе такія працэсы. Што зробіш? Богу падпарадкоўваюцца.